У чацвёрты раз бібліятэкі горада прымаюць удзел у папулярнай акцыі, і кожны раз праграмы бібліяночы не паўтараюць папярэднія, а прыдумваюцца, як кажуць, з чыстага ліста, пашыраючы кола ўдзельнікаў, зразумела, удзячных гледачоў. Фішка сёлетняга мерапрыемства – адкрыццё крэатыўнай арт-прасторы на балконе, дзе выступалі спевакі і музыканты розных жанраў. Пилотный первый запуск такого вообще формата в Беларуси, наверное, не побоюсь этого слова. Ну, хотя открытые крыши есть, но так, чтобы для горожан... Это будет все лето, и оно будет заполняться событиями как библиотеки, так и горожанами, да, активными, которые сюда придут. Супрацоўнікі цэнтральнай раённай бібліятэкі імя Максіма Богдановича запрасілі ў госці тэатр моды з Маладзечанскага дзяржаўнага каледжа з паказам калекцыі мадэляў адзення сучаснага і нацыянальнага стыляў навучэнцамі, прапанавалі літаратурныя вандроўкі па Беларусі ў выглядзе квест-рума, арганізавалі імправізаваную чытальную залу з аніматарам і цыкл цікавых сустрэч з вядомымі творчымі людзьмі. Бібліятэка сямейнага чытання «Верасок» правяла свае мерапрыемствы і бібліяночы пад знакам 75-годдзя вызвалення Беларусі. Дзеці і дарослыя пабачылі паказальную праграму па традыцыйнаму каратэ, рукапашнаму бою ваенна-патрыятычнага клуба «Дэсантнік», праглядзелі відэаматэрыялы, якія адлюстроўваюць гераічныя падзеі часоў Другой сусветнай вайны на тэрыторыі нашай краіны, наведалі арт-салон і інтэрактыўныя выстаўкі на адпаведныя тэмы. А паколькі зараз две бібліятэкі месцяцца пад адным дахам, то і гледачы змаглі сумясціць два ў адным, пабываўшы на працягу 4 гадзін на ўсіх мерапрыемствах. Наши воспитанники посетили сегодня библионочь в библиотеке «Верасок». Особенно детям запомнилось выступление собаки департамента охраны. На памяць аб бібліяночы можна было зрабіць цікавыя селфі ў фотазонах, змайстраваць сувенір сваімі рукамі, паўдзельнічаць у майстар-класах і падумаць наконт асабістага ўдзелу ў буккросінгу. Чаму б не папоўніць фонды бібліятэк тымі кнігамі, якія сумуюць на домашніх паліцах? Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.